Прывітанне, мой маленькі дружа. З табой на сувязі самы бібліятэчны подгародні, біблік. І сёння з табой мы будзем гаварыць пра ваўкалакаў. Ваўкалак – гэта чалавек, ператвораны ў ваўка. Нашы продкі лічылі, што пераўтварыцца ў ваўка можна двума спосабамі. Першы – гэта па ўласнай волі, што рабілі людзі-чараўнікі. А другі спосаб – гэта калі на чалавека насылалі чары. Наслаць чары маглі як і на аднаго чалавека, так і на групу людзей. Пераўтварэнне ў ваўка па ўласнай волі адбываецца шляхам перакульвання праз уторкнутыя вастрыём уверх у зямлю нажы. Гэтай жа мэце мог паслужыць і асінавы пень, які, сцекшы дрэва, не перахрысцілі. Калі пераўтварэнне адбывалася першым спосабам, то вярнуць чалавечы выгляд можна было толькі адкуліўшыся назад праз тыя ж самыя нажы. Калі парадак прадметаў быў парушаны, ці гэтыя прадметы былі кімсьці забраны, то адчараванне станавілася немагчымым. Таму лічылася, што працэдура пераварочвання ў ваўкалакаў павінна адбывацца ў глухім месцы, без сведкаў. Існавала перакананне, што моцны чараўнік можа ператварыць у ваўкалакаў аж цэлае веселье. Раскажу табе пра такое. Праязджала веселье праз млын. Адзін з гасцей вырашыў пажартаваць з млынара. Ды і кажа: «Паглядзі, што з тваіх жорнаў ідзе». Глядзіць млынар, а там замест мукі дрэвы лезуць. І тады млынар адказвае: «Паглядзі, каго ты замест вяселля вязеш». Глядзіць той чалавек, аж усё вяселле ператварылася ў ваўкоў і, задраўшы угору хвасты, патрусіла ў лес. Нашы продкі лічылі, што сваімі паводзінамі ваўкалакі адрозніваюцца ад звычайных ваўкоў. Яны жаласна выюць, нібы плачуць ці стогнуць. Выюць заўсёды на ўсход сонца ці ў напрамку вёскі. Такія ваўкі мыюцца, водзячы мордамі па роснай траве. Вясной капаюцца ў ралі, нібы аруць. Ваўкалакі заўсёды трымаюцца бліжэй да жытла людзей, не баяцца іх, калі тыя маюць пры сабе толькі палкі і могуць цярпець іх удары. Таксама ваўкалакі не ядуць звычайную ежу ваўкоў. Сырое мяса, падлу, нячыстых жывёлаў, нават галадаючы. А яны падбіраюць рэшткі людской ежы, косткі, выкінутыя кавалкі скураной вупражы. Лічылася, што ваўкалаку можна дапамагчы хутчэй стаць зноў чалавекам. Дзеля гэтага трэба кінуць на яго пояс, накрыць абрусам, на якім асвячалі велікодную ежу, кінуць на яго сваю скінутую і разадраную адным узмахам кашулю, парваць ільняную нітку, пад якой ваўкалак прабег. Самы вядомы беларускі ваўкалак – гэта Усяслаў Чарадзей, князь полацкі, унук князёўны Рагнеды. Ну, а пра ваўкалакаў ты можаш прачытаць у беларускіх легендах і паданнях Яна Баршчэўскага, Людмілу Рублеўскую і шмат іншых беларускіх пісьменнікаў. Ну а я, Біблік, развітваюся з табой. Падпісвайся на наш канал, цісні падабайкі, пішы каментары, шукай нас у Інстаграм.